Вітаю, англійскі морак Джон Стронг. Вітаю, Ентоні Керрі, пятый виконт Фолкленда. Я хочу, каб вы знайшлі для мяне патанулы іспанскі карабель са скарбамі ў Чылі. Окей. Гей, я знайшоў астравы. Oversimplified па-беларуску. Вайна за Фолкленды. Англічане, верагодна, не былі першымі, хто адкрыў Фолклендскія астравы. Але яны першыя іх апісалі. Тут халодна, мокра і няма чаго рабіць. Як дома. Таму яны стварылі калонію ў 1765, але не ведалі, што французы зрабілі тое ж самае годам раней. Некаторы час усё было добра, пакуль яны не сустрэліся. Потым з'явіліся іспанцы і сказалі французам, што некалькі сотняў гадоў таму папа правёў лінію на мапе і сказаў, усё гэта належыць Партугаліі, а гэта Іспаніі. І было б добра, каб французы перадалі ім сваё паселішча. Паколькі яны сябравалі і Іспанія была гатовая плаціць наяўнымі, французы пагадзіліся, але яны ўсё яшчэ былі крыху засмучаныя нядаўняй сямігадовай вайной. Таму паперадзілі іспанцаў, каб тыя не далі захапіць уладу брудным англічанам з іншага боку вострава. Іспанія пайшла да Англіі і ўсё ёй патлумачыла. Ангельцы сказалі: "Ну, канешне, гэта наш востраў", але іспанцы мелі больш зброі і ўсё роўна іх выгналі. Тады Англія пачала пагражаць вайной. Іспанцы пайшлі да сваіх сяброў Францыю і сказалі: "Здароў, здаецца, справы дрэнь. Ты з намі?" І французскі ваенны міністр сказаў: "О так, давайте ўварвемся ў Англію і адарвемся як у 1066". Але потым кароль Людовік 15 сказаў: "Ты ашалеў, і ўвогуле ты звольнены. Соры, Іспанія, але мы не гатовыя да вайны". Іспанія павінна была вярнуць англічанам іх паселішча, але востраў усё роўна іспанскі, не брытанскі. Потым каланісты ў Паўночнай Амерыцы пачалі бунты, і ангельцам прыйшлося перанакіраваць сваю ўвагу туды. Яны пакінулі таблічку: "Гэта ўсё адно наш востраў". Так востраў зноў апынуўся ў руках іспанцаў. Але тут адзін француз, не гэты, вось гэты, захапіў большую частку Іспаніі і ўзяў караля Фердынанда VII ў палон. У адказ іспанскія калоніі ў Паўднёвай Амерыцы пачалі барацьбу за незалежнасць. У іспанцаў з'явіліся справы, і яны таксама пакінулі выспу. Некалькі дзесяцігоддзяў на астравах ніхто не жыў, хіба што пінгвіны, рыбакі і індзейцы гаўча. Яны былі як каўбоі, толькі круцей і на іспанскі лад. Адзін гандляр з Гамбурга, які жыў ва ўжо незалежных злучаных правінцыях Рыа-де-ла-Плата, пачуў пра дзікі скот, які блукае па Фолклендах, і вырашыў падзарабіць грошай. Ён атрымаў дазвол як ад Буэнас-Айрэса, так і ад брытанскага ўрада, каб наладзіць там гандаль. Некалькі амерыканскіх караблёў пачалі паляваць на кітоў і цюленяў вакол астравоў, і Верне гэта не спадабалася. Ён папрасіў у Буэнас-Айрэса абараніць востраў. Але Буэнас-Айрэс такі: "Не, давай сам". Даў яму зброю і прызначыў губернатарам вострава. Ён захапіў амерыканскія караблі і арыштаваў іх экіпажы. У адказ на гэта адбыліся дзве падзеі. Спачатку прыйшла Амерыка і сказала: "У вас добры пасёлак. Было б так крыўдна, калі б нехта яго разбурыў", і знішчыла яго. Потым Брытанія даведалася, што Верне быў прызначаны губернатарам, а гэта азначала, што Аргентына афіцыйна абвясціла востраў сваёй тэрыторыяй. Таму Брытанія такая: "Гэй, вы што, не бачылі нашу дошку?" А паколькі ў брытаў было больш зброі, яны выгналі аргентынцаў з вострава. Так востравы заставаліся ў руках брытанцаў наступнае стагоддзе. У 1840-м яны сталі каралеўскай калоніяй. Порт Стэнлі стаў сталіцай у 1845, а праз 6 гадоў туды завезлі авечак. Скончыліся ўжо дзве сусветныя вайны, але аргентынцы не адмаўляліся ад прэтэнзій на выспы. Надышоў 1976 і пасля некалькіх грамадзянскіх войнаў у Аргентине усталявалася новая жорсткая ваенная дыктатура, спансаваная барацьбой ЗША з камунізмам. Да 81-га гэты хлопец быў ва ўладзе. Эканамічная сітуацыя была вельмі цяжкая, і Гальцьеры не змог палепшыць сітуацыю. Калі вы апыняцеся на месцы жорсткага военачальніка неспакойнай паўднёва-амерыканскай краіны і трапіць у бяду, вось парада, апрабаваная стагоддзямі. Пачніце вайну, каб адцягнуць народ ад праблем. Гальцьеры ведаў, наколькі папулярным ён стане, калі здолее нарэшце забраць аргентынскія мальвінскія выспы ў брытанцаў. Брытанцы вырашылі скараціць ваенныя выдаткі, і іх лядовы патрульны карабель пакінуў той раён. Аргентынцы меркавалі, што англічанам ужо стала не да вострава. Пасля лёгкага захопу амаль незаселенай выспы паўднёвая Джорджыя 600 аргентынскіх вайскоўцаў былі накіраваныя на Фолклендскія астравы. Невялікая колькасць брытанскіх войскаў, размешчаных на востраве, аказалі супраціў, але былі вымушаныя капітуляваць. Аргентынцы ўзрадаваліся, але было памылкай меркаваць, што брытанцы нічога не зробяць, таму што галоўнай асобай у Брытанію той час была гэтая дама. Тэчэр была супярэчлівым прэм'ер-міністрам, але незалежна ад таго, любілі вы яе ці ненавідзелі, нельга было адмаўляць, што яна была жорсткай. Як жалеза. Яна неадкладна абвясціла зону адчужэння вакол астравоў і арганізавала аператыўную групу з больш чым 100 караблёў, каб адправіцца на Фолкленды. А Ан выказала занепакоенасць. Усе краіны Паўднёвай Амерыкі, акрамя Чылі, падтрымалі Аргентыну, і паколькі Злучаныя Штаты падтрымлівалі аргенцінскую дыктатуру, Рэйган пайшоў да Тэчэр і сказаў: "Ці не маглі б вы проста даць ім астравы?" А Тэчэр такая: "Не".
Добра, тады на зброю. Каб весці вайну ў 8000 міль ад дома патрэбная лагістыка. Брытанцы рэквізавалі грамадзянскія круізныя лайнеры і кантэйнеравозы. Востраў Узнясення быў іх базай. Калі войскі прыбылі на астравы ў траўні, аргентынцы там ужо замацаваліся. Першай задачай было ўсталяванне кантролю над морам, з чым яны лёгка справіліся. 2 мая брытанская падлодка патапіла аргентынскі крэйсер. Патапленне выклікала спрэчкі, таму што гэта адбылося за межамі брытанскай зоны адчужэння. Інцыдэнт таксама прывёў да самых вялікіх страт за ўсю вайну. У адказ аргентынскі флот пакінуў востраў. Наступнай задачай для брытанцаў было заваяванне перавагі ў паветры. У той час, як ВПС Аргентыны кантралявалі неба, яны змаглі нанесці значны ўрон каралеўскаму флоту ўнізе. Праз некалькі дзён пасля гібелі карабля General Belgrano 2 аргентынскія суперінтэндант напалі на Шеффілд і патапілі яго ракетай «Экзост». ВПС Аргентыны будуць наносіць урон каралеўскаму флоту на працягу некалькіх тыдняў. Але баі таксама працягваліся і ў небе. Пакуль у небе ішлі баі, Сан-Карлас быў абраны як лепшае месца для высадкі брытанскіх наземных войскаў. Налёт ВПС ЗША знішчае аргентынскую абарону на востраве Пебл, а карабель «Алакрити» прайшоў праз Фалклендскія выспы, каб знішчыць аргентынскія караблі забеспячэння. 21 мая аргентынская авіяцыя пашкодзіла і патапіла некалькі брытанскіх караблёў, але зенітныя установкі і марскія хар'еры збілі шмат самалётаў, што стала галоўным пераломам у барацьбе за перавагу ў паветры. Такім чынам, пляжны плацдарм быў паспяхова сфарміраваны. Затым сухапутныя войскі пачалі рух з Сан-Карлас на поўнач да Стэнлі і на поўдзень да аргентынскай крэпасці Гус-Грын. Наступныя баі паказалі выразную тэндэнцыю. Аргентынскія новабранцы аказалі годны супраціў, а за перасечанай балоцістай мясцовасці вайна далася англічанам зусім нялёгка. Англічане часта змагаліся супраць большай колькасці аргентынскіх салдат, але пры падтрымцы сваіх камандзіраў і дэсанту яны ўсё роўна перамаглі з мінімальнымі стратамі. 14-гадзінны бой за Гус-Грын пачаўся ў ноч на 28 мая. Бітва скончылася перамогай брытанцаў, больш за 900 аргентынцаў капітулявалі. Пасля гэтага з 5000 салдатаў брытанцы пачалі падрыхтоўку да штурму Стэнлі. У серыі жорсткіх баёў яны ўзялі пад кантроль пагоркі і горы, якія атачалі горад. Аргентынцы адступілі, а брытанскія караблі абстрэльвалі іх пазіцыі з мора. Цалкам акружаныя, аргентынцы капітулявалі 14 чэрвеня. І вайна скончылася. Двухмесячная вайна забрала сотні жыццяў і пакінула мінныя палі на астравах, якія да гэтага часу ёсць праблемай. Аргенціна па-ранейшаму прэтэндуе на гэтыя астравы. Але ў 2014 годзе быў праведзены рэферэндум, дзе большасць вырашыла застацца з Брытаніяй. Акрамя таго, каля астравоў знайшлі нафту, так што брытанцы не адмовяцца ад астравоў у бліжэйшы час. Ну, ад мяне дзякуй за прагляд. Калі не складана, то падзяліцеся відэа і да наступных сустрэч.